Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Лесік, а дзе наша Кася? Не ведаю, збіралася быць. Ой, ты чуў? Чуў, кукукнуў нехта. Мусіць, гэта Кася у хованкі згуляць вырашыла. Кася, ты дзе? Кася, ну выходзь ужо. Добраранак пачаўся. Ну, дзе ты, птушка-весялушка? Ты тут, я тут. Прывітанне, хлопчыкі. Добрай раніцы, дзяўчынкі і хлопчыкі. А чаго ты адна схавалася? Да я просто так, каб весялей было. А чаму на розныя птушыныя галасы чырыкала? Бо з самай раніцы пра птушак думаю. Вось яны нядаўна вярнуліся з выраю, так? Так, прыляцелі і пачалі дамкі будаваць. А дзе ён, той вырай? Сапраўды цікава. А давайте гэта высветлім. Давайте. Вось, чытай, Лесік. Ага, дзякую. Далей за ўсіх зімуюць буслы і ластаўкі. Яны далятаюць ажно да паўднёвай Афрыкі. Ого, як далёка, у іншым паўшар'і. Гэта ж колькі трэба ляцець, каб вярнуцца да нас, у Беларусь. Так, вельмі далёка. Шпакі, качкі, гусі і чайкі таксама адольваюць вялікія адлегласці, дабіраючыся дадому з поўдняй Еўропы і нават паўночнай Афрыкі. Ого, гэта яны нібы зімой на курорт лятаюць да цёплых паўднёвых мораў. Атрымліваецца, што так. А адкуль пералётныя птушкі ведаюць, калі час дадому вяртацца? Зараз паглядзім. Так. О! Яны адчуваюць падаўжэнне светлай часткі сутак і пачынаюць збірацца ў чароды, нібы дамаўляючыся, калі лепей ляцець у родныя краі. Вучоныя назвалі такі птушыны стан пералётным неспакоем. Ён бывае двойчы ў годзе, калі трэба адлятаць у цёплыя краі і калі час вяртацца. Іншым разам нават дамашнія гусі спрабуюць адправіцца ў вырай. Ого, і што? Яны ж не прызвычаеныя да доўгіх палётаў. Так, таму праляцеўшы некалькі метраў, кідаюць свае намеры і вяртаюцца ў цёплыя дамкі. Правільна, дома лепей. Добра, што ўсе птушачкі цяпер з намі. І радуюць нас сваімі спевамі. А мы іх таксама парадуем спеўным мультфільмам. Добрая ідэя, уключаем. Бачыў, як кракадзіла, ён па небе плыў. Ну і смешны гэты мульцік. Так, вельмі смешны. Уяўляю сабе такога зубастага кракадзіла у небе. А ты ведаеш, Кася, што калісьці даўно сваякі кракадзіла ўмелі лятаць? О, выдумляеш? Не выдумляе, гэта ён пра дыназаўраў. Праўда, Лесік? Так, калісьці на зямлі жылі тысячы відаў гэтых рэптылій, продкаў сучасных кракадзілаў, і гіганцкіх, і маленькіх, і драпежных, і траваядных. А некаторыя з іх сапраўды ўмелі лятаць. Ой, добра, што цяпер кракадзілы не лятаюць. Гэта быў бы такі жах. Так, не вельмі было б прыемна па вуліцы гуляць. Мякка кажучы. Ой, Што з табой? я цяпер зразумела, як у казцы пра доктара Айбаліта кракадзіл умудрыўся сонца праглынуць. Гэта быў лятаючы дыназаўр. Думаеш? А як інакш? Вось давайте уважліва мульцік паглядзім. Ці не заўважым у таго кракадзіла крылы? А што, цікавая версія. Глядзім. Ну, хто-небудзь заўважыў у кракадзіла крылы? Не-а, хоць я і вельмі уважліва глядзела. І я не заўважыў. Значыць, гэта ўсё ж ніякі не лятаючы дыназаўр, а звычайны кракадзіл. Ну і няхай сабе. А давайте лепей у што-небудзь пагуляем. Давайте, у што? Ёсць такая цікавая гульня, мяне сябры навучылі. Называецца «Хто гэта?». Трэба напісаць на маленькай паперцы назву якой-небудзь жывёлы і перавярнуць паперку. А на што? Не разумею. Ой, ну што тут незразумелага? Каб той, хто будзе адгадваць, не ведаў, каго загадалі. А,
Потым гэты гулец задае астатнім пытанні, толькі такія, каб можна было адказаць так ці не. Каб здагадацца, хто на паперцы? Правильно! Сапраўды, цікавая гульня. І хто будзе першым? Можна я паспрабую? Вядома. О, Лесик, ты потрапіў. Адварочвайся давай. Ну, каго яму загадаем? А давай крокодила. Давай. Давай. Ну, ўжо можна павярнуцца. Хвілінашку. Не, пачакай крыху. Цяпер можна. Ну, Лесик, задавай пытанні. А колькі? Самае большае 5. Тады першае пытанне. Гэта істота жыве ў цёплых краінах? Сябры, адказвайце разам з намі. Так. А яна ўмее лятаць? Не. Ага. А плаваць? Так. Круг звужаецца. Гэта істота траваядная? Не. Значыць, драпежная. Лесік, у цябе засталося адно пытанне. Я памятаю. Драпежнік умее плаваць і жыве ў цёплых краях. Дык гэта ж... Не буду спяшацца, лепей праверу сябе. У яго пашча якая? Вялікая і зубастая? Так. Тады ўсё зразумела. Гэта крокодил. Правильно. Малайчына, Лесик, так хутка здагадаўся. Было не цяжка, бо ў нас сёння крокодильская тэма вельмі папулярная. Тады новае заданне будзе больш складаным. Але не для Лесіка, а для кагосьці з нас. Ён адгадаў, таму выбіраю, хто наступны. Лесик, скажи, што і я. Не, Касечка, гэта будзеш ты. О, ну добра, загадвайце. Чакайце, а як жа мульцік? Ён вось-вось пачнецца. Сапраўды, тады пасля яго дагуляем. Вось і цудоўненька, глядзім. Ну ўсё, Кася, мультик скончыўся, адварочвайся. Будзем для цябе заданне прыдумваць. Ну, толькі не вельмі складанае. Ну, каго напішам? У мяне прапанова. Няхай гледачы разам з Касяй адгадваюць. Ім таксама не скажам. Вы ж не супраць пагуляць, праўда, сябры? Чуеш, не супраць. Добра, тады я прапаную. Ага, давай. Ну, хутка вы там. Хвіліначку. Усё, цяпер можна. Паварочвайся. Ага, значыць 5 пытанняў. Тады першае такое. Гэта істота жыве ў халодных краінах? Не. Выходзіць, у цёплых. А яна лятаць умее? Не, толькі скакаць па дрэвах. Ага, а яна драпежная? Не. Ха-ха-ха. А ў яе ёсць хвост? Так, засталіся 2 пытанні, Кася. Чакайце, дайце падумаць. Хто ж гэта можа быць? У цёплых краінах з хвастом і скача па дрэвах. Ну, пытайся яшчэ. А можа гэта істота вялікая, як слон? Не. А ў яе 4 лапы? Так, 4. І ўсе з пальцамі. Ой. Ой. Ну, Кася, ты здагадалася, хто гэта? Не ведаю я. Ну вось. Цікава, а наши гледачы зразумелі? Сябры, дапамажыце мне, калі ласка. Намалюйте адказы і дашліце ці па электронным адрасе доброраноктв@gmail.com, ці па паштовым 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Добраранак». Я буду вельмі чакаць і падрыхтую падаруначкі ад мяне і часопіса «Рюкзачок». І нам таксама будзе цікава паглядзець, таму і мы чакаем. І як заўсёды сустрэнемся з вами зранку У нашым добраранку! Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі!